Шэдэўры джаза двух стагоддзяў упершыню ў Мінску прагучаў канцэрт зорак амерыканскага джаза, намінанта грэмі, вакаліста і гітарыста Майка Рассела і легендарнага саксафаніста Фуасі Абдул-Халіга. Кампанію выступлення на сцэне Палаца прафсаюзаў амерыканскі музыкантаў склаў фартэпіянны калектыў джаз-трыа. Мастацтва імправізацыі тэнара саксафаніста Фуасі Абдул-Халіга вывучаюць музыканты ва ўсім свеце, а Майк Рассел джазавы і рытм энд блюзавы выканаўца мае 10 сольных альбомаў і больш за 100 удзелаў у джазавых праектах. Для мяне карысны вопыт і вялікі гонар упершыню быць тут, у краіне, дзе такая цудоўная публіка. Мне падабаюцца ўсе віды джаза, ён мяняецца і развіваецца сярод традыцыйнага фанк, соул, блюз. Джаз вельмі заводзіць, і калі ў ім ёсць пачуцці, гэта для мяне. Джаз – усё для мяне, гэта каханне, мір, шчасце, гэта свабода і крыху вар'яцтва. Так, усё гэта джаз для мяне. Ён прысутнічае ва ўсім, што я раблю, нават у руху і размовах, і выкладанні. Наступны джазавы канцэрт на сцэне Палаца прафсаюзаў адбудзецца ў пачатку красавіка.